Прывітанейка, сябры! Добрага суботняга дня ўсім! А ў мяне зноў хлебныя закупачкі. Сягоння я набыла аржаны цельназернавы хлеб, вось такі. Хлеб лянок. І у Людмілы з'явілася у хлебнай краме навінка. Гэта грэчневы хлеб з грэчневай мукі. Вось такі прыгожы. Частку яго замарожу у маразілцы, потым бяру і выкарыстоўваю яго. Ён атрымоўваецца з маразілкі пасля размарозкі як свежы. Так што хочацца падзякаваць Людмілачке за яе смачны і карысны хлеб на заквасцы. Поспехаў ёй, хлебнай гаспадыні, у яе справе такой патрэбнай. Хорошых ёй продаж і удзячных пакупнікоў. Ну і як заўсёды, верш Рыгора Барадуліна. Называецца «Будьма». Доля праедзе ў дрохкай карэце, следам пасцеліцца дым. Хай жа на гэтым сустрэнемся свеце, перад сустрэчай на тым. Зробіцца прыцемкамі да свеце, ясень зялёны сівым. Будзьма на гэтым бяседзіцца свеце, каб не згубіцца на тым. З хатаў і душ нашых вымецем смецце, хай будзе келіх, як брат. Лепей на гэтым пахмелімся свеце, той наліе нам наўрад.